Вітаю, сябры, вы на канале Рудзі. Самая складаная частка агляду – меркаванне і проста выбудоўванне сістэмы каардынат для ацэнкі апошні з Dragon Age, з якога боку на ўсё глядзець. Мы можам разбіраць The Veilguard, адцякаючы усе знешнія фактары, серыю, мінулае і агульны шум навокал, намагаючыся наблізіць нашу суб'ектыўнасць да неіснуючай у плоскасці гульняў аб'ектыўнасці. Ці агледзець апошнюю эпоху драконаў як частку серыі, спадкаемца мінулых праектаў, носьбіта забруджанай крыві знакамітай першай часткі, імя якой Origins і якая для сучаснай BioWare як праклёны крыж. Куды не пайдзі, што не рабі з Dragon Age, дык атрымаеш, што ў першай частцы было лепей. Хоць ты зусім выпішы тое дзіця паўкроўку са спісу сваіх гульняў, бо ну колькі гадоў таму гэта было. Можа яна ўвогуле гэтымі геймерамі і прыснілася. Ды рабі далі што заўгодна, але ж вось бяда, на арміі фанатаў ад першай часткі ўсё і трымаецца. А новую франшызу прадаць без чароўных Dragon Age у назве, тым болей з рознымі геймплейнымі і стылістычнымі эксперыментамі, вельмі складана. Вось і прыходзіцца BioWare, як кажуць, і рыбку з'есці і на патрэбны стул прысесці. Для мяне серыя зрабіла крэн у бок ад асноўных гульнявых механік першай часткі, яшчэ не дайшоўшы далёка ад Origins у другой, хоць іншыя і яе лічаць яшчэ файнай і адпаведнай серыі. З неразуменнем і разгубленасцю, але яшчэ на хвалі любові да арыгінала прайшоў прыгоды чэмпіёна Кірквала на рэлізе. А вось трэцяя, Інквізіцыя, гэты хітры геймплейны манёўр замацавала, прысыпала цэлай гарой новаўвядзенняў, на хаду пераўтвараючы запланаваную онлайн-гульню ў аднакарыстальніцкі праект. На выхадзе мы атрымалі вялікія лакацыі, дзесяткі квестаў па зборы прадметаў, траў і чаго там толькі не было. І вось гэты бастыён не даваўся мне колькі разоў. Пароў веры ў Dragon Age хапала на адзіны запуск у пару гадоў з думкамі «ну вось зараз дакладна прайду». Але бязлітасны і бессэнсоўны збор мільёна прадметаў, выкананне такой жа колькасці аднолькавых квестаў выбівалі з мяне дух намёртва. Я яе так і не асіліў за 3 паўнавартасных падыходы. З цяжкім сэрцам і такімі ж цяжкімі прадчуваннямі стары аматар серыі ў маёй асобе падыходзіў да рэліза The Veilguard. Расфарбаваныя ў сакавітыя колеры трэйлеры не выклікалі даверу. Заявы пра канчаткова забіты стратэгічны рэжым і адсутнасць кіравання сапартыйцамі давалі зразумець, што свае мары пра атрыманне новай Origins я магу пакінуць для вільготных сноў. Экшн-РПГ цяпер абзываўся гэты монстр Франкенштейна. Можна сказаць, што я адзіны так скептычна ставіўся да ўсяго, што паказвалі? Наўрад ці, бо цікавасць да гульні такой серыі ад такога распрацоўшчыка у час без сур'ёзных канкурэнтаў не адпавядала таму, што павінна было бы быць па логіцы. Мільённых продажаў не відаць, гучных заяў пра дасягненні няма, пікавы онлайн не дайшоў нават да першай сотні тысяч адначасовых геймераў. Паказчык, на мой погляд, такі сабе, але ці лічбы кіруюць балам? Давайце глядзець, што хаваецца ўнутры. Я прыйшоў сюды з вельмі нізкай планкай чаканняў, але абяцаў сабе, што не буду хаяць яе проста каб хаяць і даць шанец не толькі ёй, але і сабе. І што трэба прызнаць вось адразу, гульня на дзіва выглядае добра. Геймдызайнеры папрацавалі нават, я бы сказаў, шыкоўна, бо лакацыі розныя, маляўнічыя, шляхі разнастайныя, шматузроўневыя, стылістычна вытанчаныя. Дзіўна і двойчы дзіўна гэта ўсё рэзаніруе з тымі трэйлерамі, якія я не мог глядзець. Ці то яны нешта нарабілі з ролікамі, ці ты хутка прывыкаеш, але ўнутры гульні не заўважаеш нейкіх вырві вока колераў. Канешне, калі не браць у разлік мясцовы дызайн брані і адзення, ну гэта чыста цыганскае вяселле. У каго чаго паболей і капы золата і рушачкі. Палова персанажаў таксама намаляваны з вільготных пубертатных сноў. Нейкія адныя барадатыя канкістадоры з крыплаватымі млявымі галасамі і паўднёвым акцэнтам. Даволі мульцяшна і карыкатурна. Рашэнне стылізаваць такім чынам мусіць можна зразумець матывацыяй прыцягнуць шырэйшую, прывыклую да сучаснай мультыплікацыі аўдыторыю. Я яшчэ не зразумеў, а што з расай кунары, дзе мой герой гэта проста чалавек з рагамі, а калі гэта вораг, дык гара цягліцы звярыны твар. Тут існуюць розныя расы кунары, бо па лоры яны проста з другога клану і ў параўнанні з імі мой герой выглядаў як хлопчык з касплей-вечарынкі. Не буду цягнуць каточка за кіпцюраточку, ж той самы персанаж з пытаннямі гендернай ідэнтычнасці, якія так хвалююць некаторых геймераў, ажно ўжо пасціралі літары на клавіатурах ад бесперапыннай вайны ў інтэрнэтах.
інтэрнэтах. Усе гэтыя мемы і зламаныя дзіды звязаны канкрэтна з ёю. І за межамі размоў з гэтым персанажам вас ніхто не будзе схіляць змяніць пол, лічыць сябе капібарай ці агрэстам. Агулам выглядае, што ёсць вось Dragon Age з яе сюжэтамі і пытаннямі, а ёсць асобна квесты за тааж, дзе мы будзем хадзіць на крынжовыя вячэры з яе бацькамі і удзельнічаць у максімальна крынжовых дыялогах. Глядзець, як падлетак жаліцца на матулю, што та яе не разумее, а ты 35гадовы лоб, які прыйшоў у гульню рубіцца з параджэннямі цемры і наматваць іх вантробы на глефу свайго мяча. Выбіраеш асцярожна варыянту дыялогу: «Ну, яна проста за цябе хвалюецца». Пакінем гэта моцнае квеставае адгалінаванне на сумленне распрацоўшчыкаў. А што пакінуць цяжка, гэта максімальна бляклае апавяданне. Нават не столькі апавяданне, бо тут у нас ад старога, добрага, цёмнага фэнтэзі хапае ўсяго на дзіва, і табе мора крыві і скверны, бязлітасныя, максімальна жывадзёрскія багі, часткі цел, смерці і некраманты. І сярод гэтага дыялогі, дзе вам не дазваляецца хоць часткова адпавядаць асяроддзю. Тут нельга быць агрэсіўным, рэзкім і нават проста настойлівым. Самая жорсткая на погляд распрацоўшчыкаў рэакцыя — гэта безэмацыйная канстатацыя фактаў. Нельга каго паслаць да вядомай маткі, нават адмовіць у дапамозе ці каму сказаць, што ты срака, а не чалавек. Сапраўдны прыклад, уявіце сітуацыю. Давайте без спойлераў. Адных жывёл у мінулым пераўтварылі на монстраў і выкарысталі іх здольнасці для выратавання вялікай колькасці людзей падчас адной вялікай вайны. Пасля перамогі людзі вырашаюць іх забіць, бо, нагадаю, іх ператварылі дагэтуль у монстраў. Як вы думаеце, якога варыянта рэакцыі на гэту гісторыю няма ў дыялогу? Правільна, гульня не дасць вам паразважаць, што, магчыма, іншы раз у жыцці бываюць сітуацыі, дзе такія ахвяры могуць быць абгрунтаваны. Вам дазволяць асудзіць усіх датычных да ператварэння бедных жывёл цалкам, можна асудзіць канкрэтнага лідара, які даваў загад на гэта, а можна нейтральна адзначыць, што ты разумееш тых, каму шкада гэтых жывёл. Усё. Ніякага прыняцця суровых рашэнняў, меншага і большага зла, ці сітуацыі, калі ад вашага выбару у любым выпадку прыйдзецца кімсьці ахвяраваць. Нічога. Тут ці пазітыўная рэакцыя, ці нейтральнасць, якая ў свеце гульні выглядае як суровасць. А цяпер успомнім Dragon Age Origins, хаця, можа, калі-небудзь праз яшчэ 5 частак мы перастанем параўноўваць, але ж там у нас сапраўды часта па канонах старой школы ёсць варыянты цалкам супрацьлеглыя. І хоць большасць усё роўна гуляе адыгрываць і добрых, ці нейтральных персанажаў, але выбар быць эгоістычным і бязлітасным пры гэтым ёсць. Уявіце, каб з Baldur's Gate 3 прыбралі проста палову дыялогавых варыянтаў. У Veilguard за 12 першых гадзін я падлічыў, перад мной 2 разы стаяла хоць нешта падобнае на выбар з наступствам. І яшчэ адзін за наступныя 13 гадзін. Усё астатняе гэта заўвагі ў дыялогах, якія нібыта нехта з вашых персанажаў запомніў. Там так літаральна і пішуць, амаль што аднаногая жанчына запомніла, што ты пахваліў яе пратэз. І гэта на нешта, напэўна, паўплывае ў будучыні, і я думаю, выключна на раманы, а не сюжэт. Ёсць падазрэнне, што калі распрацоўшчыкі да выхаду гульні гаварылі: «Мы хочам, каб геймеры бачылі наступствы сваіх рашэнняў», яны гаварылі пра гэта літаральна. Такія рэчы, на мой погляд, псуюць паглыбленне. Усё ж вынікі выбару трэба даводзіць геймеру ў падзеях і дыялогах, а не нататкамі на экране. Як прымусіць вас пацець над сюжэтным разгалінаваннем, калі выбар там ці проста станоўчы, ці хаатычна станоўчы, ці выбару у вас проста не будзе. У фінальным паругадзінным квесце нам трэба думаць над варыянтамі болей, чым за ўсю гульню. І нават там, даўшы надзею на сапраўдны сюжэтны твіст, сцэнарысты будуць з усёй моцы ўсімі персанажамі намагацца цябе пераўпэўніць, і ў адным з момантаў наплююць на тваю упартасць, бо гісторыю трэба сунуць наперад, і твайго героя проста павядуць далей без дыялогаў і варыянтаў. Бо чаму ты адразу проста не пагадзіўся з лініяй партыі? Яны, пэўна, не чакалі, што гуляць будзе дарослы мужчына, які троху пажыў, для якога не ўсё падзелена на белае і чорнае, які любіць казла назваць козлом, а не «давайте разом абдымацца і дадзім шанец адно аднаму ў 385 раз». Карацей, разгалінаванасць тут павярхоўная, і часцей яна датычыцца рамансаў, стасункаў з персамі і ўнутракалектыўнай атмасферы, а не сапраўднага сюжэта.
Яшчэ складаней гэта ўсё хоць неяк апраўдаць пасля вось свежага праходжання Stalker 2. Так, я зноў яе сюды і прыцягнуў. Яна не пазіцыянуе сябе як ролевая гульня, але вельмі шмат што залежыць ад выбару і ўсё навокал змяняецца ад гэтага. Трэба прымаць рашэнне, ад якіх залежыць, там, ці пусцяць табе кулю ў лоб, ці твайму таварышу, ці яшчэ што. А нейтральна цядзецца, адхіхікацца і пагуляцца ў разгалінаванне можна ў Dragon Age. Тут самыя страшныя спрэчкі ў групе, ці можа браць прафесар некраманты ў паход кнігі, ці ён павінен навучыцца адпачываць на прыродзе разам з сябрамі, качацца голенькім па траве, каб яму ўсё там прыемна казытала. А дзе выбар, што класці ў бутэрброды, каўбаску ці вяндліну? Праклён BioWare знакамітае дыялогавае кола, і нікуды яно не падзелася, і ўносіць у гэта прэснае апавяданне сваю разынку. Нейкія ўсе пальцы ўверх, масачкі і суровы рыцар павінны тлумачыць тон адказу, але часта, вельмі часта, не адпавядаюць таму, што вы думалі, адкажа персанаж. Тое, што ён скажа, тон і тэкставыя падказкі побач з імі бывае проста 3 розныя рэчы. І што далей выдасць ваш герой, пераўтвараецца ў латарэю. Вярніце нам радкі з тэкстам, дзе я бачу ўвесь адказ цалкам і магу вырашыць сам, што з гэтага добры адказ, а што негатыўны. Ну ці хоць каб падказкі адпавядалі словам, што вылетаюць з рота героя. Карацей, назва ролевая ў жанры Dragon Age тут, канешне, вельмі бляклая і датычыцца толькі сімулятара спатканняў. Не залік. Казаў раней, што падышоў да гульні з вельмі нізкай планкай. Ад намаляваных мульцяшных персанажаў чакаў максімальных штампаў у дыялогах. Але на дзіва яны пры азнаямленні не выклікаюць нейкіх негатыўных эмоцый. Глядзіш на чараўніцу і думаеш, што пэўна будзе нейкая фаніберыстая інфантыльная жаба. Ну а як яшчэ сцэнарысту выпісаць адметнага персанажа мага? А не, цалкам нармальная дарослая жанчына, безумоўна, са сваімі нейкімі адметнымі рысамі, але не паводзіць сябе, нібыта ёй 15 гадоў. Некрамант выглядае як перш, што будзе снобам на максімалках, грэблівым казлом, а аказваецца проста адукаваным чалавекам з акадэмічным выхаваннем. Персанажы нармальныя, хоць і не супер яскравыя. Я не ўпэўнены, што да выхаду, напрыклад, новай гульні вы каго з іх запомніце. Ад дыялогаў не трэба чакаць вытанчанай структуры, але агулам не выклікае агіды і не ўзнікае жадання іх там прапускаць адно за адным, нават не гледзячы на прэснасць канфлікту і гісторыі. Ну, калі распрацоўшчык цалкам адмовіўся ад стратэгічна-партыйнай РПГ і назваў сябе экшанам, дык, як кажуць, палязаю ў кузаў. І маю сказаць, ад першай бойкі я быў у нармальным захапленні. Мой баявік са шчытом ладзіць эфектныя удары і парыраванне, кідае яго ў ворага, а сапартыйцы, хоць мы і не можам імі кіраваць, выконваюць хутчэй ролі дадатковых ячэек для скілоў і комба. Ну а што гаварыць, яны не могуць памерці, вы сабе ўяўляеце? І наносяць пры гэтым урон, і скілы розных персаў могуць паміж сабой камбінавацца, ствараючы ўраганныя наступствы. Пры гэтым кіраванне адбываецца праз актыўную паузу, у якой можна даць каманду на выкарыстанне скіла, падлячыць ці нават біць па асісце. Такая аблегчаная і трансфарміраваная пад экшн сістэма тактычнага кіравання. У баёўца адчуваецца асабіста мною рэферэнс да God of War. Агулам сістэма мне спадабалася. Калі сказаць дакладней, мінімум не раздражняе і як экшн пойдзе. А паглядзіце на дрэва паляпшэння, оно ж вялізнае і дае магчымасць рабіць разнастайныя камбінацыі стыляў. Ну тут моя павага. Праўда, сістэма парыравання, важная для персанажа кантактніка, працуе крыва. Вось гэты жоўты сігнал, што пара ставіць блок шчытом, нічога, падаецца, новага ў свеце экшанаў. Але ён можа не спрацаваць па адной яму вядомай прычыне. Вы скажаце, што гэта я разяваты і часткова маеце рацыю, але за 60 гадзін гульні, менавіта столькі я патраціў на не 100%, але даволі глыбокае праходжанне, я так і не зразумеў, як яно дакладна працуе. Я мог ладзіць і бясконцую серыю парыравання з босам, а мог і агрэбці ад банды зомбі-небарак, таму што ён проста не блакіруе, калі я своечасова націскаю. Ці там нейкі касяк, калі монстраў шмат, ці нейкі касяк з анімацыяй, не ведаю. Мацікаўся я на гэту парнаграфію не раз. Гуляў на 4-м узроўні складанасці, гэта падаецца на ранг вышэй за сярэдні, але паміраў вельмі рэдка. Так што дасведчаным аматарам раю не абіраць нізкую складанасць, бо будзе зусім лёгка. Нават босы звычайна біліся з першай спробы за рэдкім выключэннем. Але што ў іх не адабраць? Тлустасць. Біць некаторых трэба па 20 хвілін. Прычым моўсет босаў не моцна адрозніваецца. Там літаральна набор з 5 удараў. Яны зусім не складаныя, але трэба доўга і нудна торкацца. Ну, такая сабе забава. І ось агулам за баі і сістэму паўзы са скіламі сапартыйцаў ставім нармальна. Як экшн мне зайшло. Не сустрэў тут нейкага тупога заторкавання абілкамі, бо проста не атрымаецца. Усе атакі могуць перарваць, кулдаун скілоў немалы і урон ад іх не каласальны, каб забіваць
забіваць усіх адным ударам і ператварыцца ў слэшер. З задавальненнем раздаваў усім сваім велізарным шчытом. Тут можна прапампавацца так, што ім б'еш болей, чым мячом. Ды і неяк эфектнейша. Калі лічбачкі ўрону вам нагадваюць аніме, іх заўсёды можна адключыць у наладах. І асобна адзначу круцейшы рэслераўскі удар дзвюма нагамі, які не раз выпраўляў у бездань вялікіх і не вельмі ворагаў. Кожны раз на замілаванне. З гэтым усім баявым рыштункам мы ходзім па свеце, які, як я казаў, здзівіў прыгажосцю, адмалёванасцю і разнастайнасцю. Ён не душыць вялікімі лакацыямі інквізіцыі і лютымі калідорамі другой часткі. Гарады ў любой гульні для мяне гэта найнуднейшы момант. Тут не выключэнне. Ад рэвізу прям каравол. Я бег адтуль пры любой магчымасці, духаніна лютая. Адна з прычын, чаму не дапрайшоў асабісты квеставы ланцуг за гэтага персанажа. Па лакацыях збіраць мільярд непатрэбнай фігні не трэба, ўсё можна прадаць. Крафту, дзякуй богу, няма, просто купляй да зачароўвай у адмысловага персанажа. Пасля інквізіцыі я бы не перажыў яшчэ аднаго такога цырка з рэсурсамі, рэцэптамі і стварэннем прадметаў. Тут ёсць просценькія задачкі з куфрамі і проста куфры панаторканы па ўсіх картах, квестамі не закідваюць, ландшафт шматузроўневы і непаўтаральны, таму даследаванне даволі цікавае і не душыць, што галоўнае. Рабіць квесты на ўзроўнях таксама пажадана, калі вы хочаце палепшыць адносіны з мясцовымі фракцыямі. BioWare не пакінула свае асноўныя прынцыпы гульнябудавання. У нас ёсць база-хаб з персанажамі, ёсць фракцыі, сябры, якія зразумела, ну і гэта не спойлер, будуць дапамагаць у фінале і ў залежнасці ад іх лаяльнасці павялічыцца якасць дапамогі. Паўтаруся, гэта не спойлер, бо у BioWare гэта амаль што ва ўсіх гульнях. Тут хоць квесты не такія ніякія, як у інквізіцыі, але і чакаць вау не трэба. Не прынясі 5 шкур і 5 яблык і тое дзякуй. Пра выбары ролеплей я ўжо сказаў, можаце нават не спадзявацца. Асабістыя квесты сапартыйцаў, вядома, зроблены лепш, таму што там і лакацыі унікальныя, і босы, і нават выбар ёсць, які вызначае нейкі бок жыцця персанажа. Адзін з самых запамінальных гэта наш некрамант Эмрык і яго ажыўшы шкілет Мілаш Манфред. Гэта амаль адзіны квест, дзе я хоць на час затрымаўся, выбіраючы варыянт, што рабіць, і амаль адзіны, што вось выклікаў эмоцыю за ўсю гульню. Такая рэдкасць гэта злачынства для ролевай прыгоды. Пра сюжэт сказаў зусім крыху, але трэба паставіць пару кропачак. Уся завязка на Соласе. Это лысым дзядзьку з трэцяй часткі, які вырашыў разбурыць завесу, якую калісьці сам і зрабіў. Падмурак ідэі шляхетны, бо трэба пазбавіцца ўжо нарэшце гэтых хрэновін, але пры гэтым памрэ да халеры людзей, якімі ён гатовы ахвяраваць. Мы перашкаджаем калдунству і выпадкова на волю выбіраюцца два багі, якіх Солас за тую завесу калісьці і схаваў. І замест іх туды сам і трапляе. А мы ідзі і шукай шляхі, як тых двух багоў на волі адбуцкаць, бо не паспелі яны вылезці, як давай ва ўсю моц ладзіць беззаконне, ламаць гарады. Збіраем сяброў, фракцыі, каб даць у фінале галоўны бой. Як і казаў, чыста BioWare падыход да хрыбта апавядання і гульнябудавання. З тэхнічнага боку пытанняў нуль. На графоне я не моцна запарваюся, нейкія жудасці карцінкі не кідаюцца ў вочы і добра. Усё прыгожа выбухае, гарыць, гульня галоўнай не вылятае, не лагае, ўсё на максімалках і без праблем. Dragon Age The Wild Heart атрымалася спрэчнай. З аднаго боку мы маем добры экшн, мінімум ён не раздражняе, неблагую фэнтэзійную гісторыю, невыдатных, але някепскіх персанажаў, маштаб, нават эпічны фінал і да гэтага круты левел дазігн. Даследаваць свет і змагацца адносна цікава. Я выкарыстоўваю такія пазітыўныя асцярожныя ацэнкі праз тое, што імаверна, як асобная адзінка без прывязкі да серыі, калі б выйшла проста вось нейкая Wild Heart, гульня бы была, можа, і жыццяздольная. Але як канкурэнт іншым у жанры нічога не можа прапанаваць. У ёй амаль адсутнічаюць інавацыі, нешта, што можа яе вылучыць і распачаць новую франшызу. Для таго, каб быць добрай гульнёй, вядома, не трэба абавязкова прапаноўваць навінкі і здзіўляць, але і сярэднім праектам проста нармальна зробленым зараз, вельмі цяжка вылучыцца. У канве жа Dragon Age, і дзякуючы якім двум словам яна прадаецца, давайте будзем шчырымі, мы бачым імітацыю і падробку сапраўднага ролевага адыгрышу і варыянтнасці. Распрацоўшчыкі абяцалі гару гэтага ўсяго, а ўбачыў я толькі сімулятар спатканняў. Гэта самая вялікая прэтэнзія. Вакол дысананс бяззубага, бяскрыўджанага апавядання пры максімальна крывавым асяроддзі і як пухліна ў BioWare, якая дагэтуль не выразана, колавая сістэма дыялогаў, якая проста не працуе. І ўсё разам гэта выбівае аднаго са сланоў, на якім, на мой погляд, павінна стаяць якасная ролевая гульня. І я гавару не пра магчымасці рамансіць усіх запары, да каго можна
дацягнуцца ці выбіраць іншыя гендары, а пра ўплыў і ўпляценне сябе ў гісторыю асяроддзя, паверыць хоць на час праходжання ў існаванне прапанаванага сусвету. Так ці інакш, Dragon Age The Wellguard нечакана для мяне стала другой, прадасканаленай і пазбаўленай усякай фігні інквізіцыяй. То бок яна лепш, чым трэцяя частка, бо не займаецца імітацыяй арыгінала, адрэзала пэўную колькасць элементаў, ну і паскідвала безліч бессэнсоўных механік. Але лепш за інквізіцыю гэта яшчэ не паказчык, што яна добрая Dragon Age. Гэта нармальны экшн-РПГ, якую я прайшоў праз сеттынг. Каб не сеттынг, хутчэй за ўсё я бы яе прапусціў, як і дзясяткі іншых гульняў. Яна не можа асобна ад серыі вам нешта прапанаваць. Усё, што ў ёй ёсць, гэта створаны да яе сусвет. У мяне няма адчування, што я атрымаў нейкі круты досвед ад гэтай неблагой, падаецца, гульні, як калі ты паглядзеў шыкоўную гісторыю і ведаеш, што запомніш яе надоўга. Хаця я не лічу, што прамарнаваны час можна выкінуць у сметнік. Адчуванне, што гэта быў больш спін-офф, нейкі убоквель, варыяцыя. Ты яшчэ ўбачыш вялікую гісторыю шэрых вартавых, што здзейсняць свой апошні гераічны ўчынак дзеля ўсяго свету. Вось так пафасна. Гэта не такая гульня, якую ты камусьці параеш. Старым аматарам Dragon Age наўрад ці. Тым, хто не знаём з сеттынгам, магчыма, калі вам падабаюцца сучасныя экшн-гульні проста казуальнага апавядання тыпу Hogwarts Legacy, калі вы праводзіце шмат часу за чытаннем рознага кшталту фэнтэзі ў незалежнасці ад яго гатунку. Паўтаруся, гульня не благая, але нібыта проста лайт-версія сапраўднай Dragon Age, якой яна магла быць, але ж гэта ўжо скаргі простага дзеда. На гэтым на сёння ўсё. Спадзяюся, вам было цікава і вы зразумелі, што я хацеў сказаць. Ну і падзеліцеся сваімі пальцамі ўгару. Таксама не забывайце заходзіць на YouTube канал Відзік, дзе 2 разы на тыдзень я выпускаю гульнявыя навіны для вас. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсорам на Patreon. З ютубаўскімі спонсорамі я ўжо развітаўся ў відэа на Відзіку. Скажу і тут. Дзякую, што падтрымлівалі, але YouTube падключыў манетызацыю беларускім аўтарам, так што адзіным варыянтам зараз падтрымаць праекты застаецца Patreon. Ваша падтрымка вельмі важная. Дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць наш беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы, Telegram і уласны сайт. За гэта вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да навін на канале Відзік. Ну і зразумела, ваше імя ці нік запісваецца ў гісторыю кожнага відэа. Дзякую усім і да новых сустрэч.